Які гастрольны тур зладзіў сабе Лукашенко? Што вядома пра беларуса, якога затрымалі расійскія спецслужбы? І як беларускія чыноўнікі клапоцяцца пра дзяцей? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко працягвае свае замежныя гастролі. Яшчэ 29 лістапада ён вылецеў з Беларусі на саміт у Дубаі і па сёння так і не вярнуўся. Ён паспеў злятаць у Кітай, затым вярнуўся ў Эміраты і адтуль нечакана выправіўся ў афрыканскі тур. Спачатку Лукашенко вылецеў у экватарыяльную Гвінею, дзе нагаварыў кучу кампліментаў, а саму Гвінею дык і ўвогуле назваў раем на зямлі. Прэзідэнт Мбасога адказаў тым, што адразу уручыў Лукашенку ордэн незалежнасці экватарыяльнай Гвінеі, адну з найвышэйшых дзяржузнагарод гэтай краіны. Чым паспеў адзначыцца Лукашенко, сказаць цяжка. Таму гэта хутчэй аванс у кошт будучага беларуска-афрыканскага сяброўства. Галоўныя задачы не хаваюць. Лукашенко абяцае дапамагчы з харчаваннем, медыцынай і тэхналогіямі. Агулам запланавалі аж 74 праекты. Узамен Лукашенко чакае, што экватарыяльная Гвінея стане своеасаблівым хабам для выхаду Беларусі на іншыя краіны Центральной Африки. 74 конкретных проекта, которые мы должны реализовать в ближайшие 2-3 года. Завтра начинаем копать землю. Ну і яшчэ такая цікавая дэталь. Па інфармацыі Антона Матолькі, яшчэ да прыезду Лукашэнкі у Гвінею прыбыў міністр замежных спраў Алейнік і міністр аховы здароўя Пеневіч. Прычым іх туды прывёз на сваім прыватным самалёце скандальна вядомы Александр Зінгман. Афіцыйна Зінгман – бізнесмен з амерыканскім пашпартам і ганаровы консул Беларусі ў Зімбабве, а неафіцыйна – прадстаўнік інтарэсаў Лукашэнкі ў краінах Афрыкі і чалавек, які праз афшорныя кампаніі займаецца здабычай там золата. З Гвінеі Лукашенко паляцеў у Кенію, дзе таксама сустрэўся з прэзідэнтам. Праўда, гэты візіт атрымаўся звышкароткім. Самалёт Лукашэнкі прабыў у Кеніі менш чым 3 гадзіны і вярнуўся адтуль не ў Мінск, а зноў у Эміраты. Атрымліваецца, што Лукашэнкі няма ў Беларусі ўжо аж 12 дзён. Нядаўна расійскія спецслужбы паказалі затрыманне мужчыны, якога падазраюць у падрыве цягнікоў на Байкала-Амурскай магістралі. Тады паведамілі, што ён беларус, але без дэталяў. Цяпер стала вядома, што гэта 52-гадовы Сергей Ерамеев, былы работнік нафтана і шматдзетны бацька. У 20-м годзе Сергей удзельнічаў у страйку рабочых, пасля чаго быў вымушаны звольніцца. Чым ён займаўся пасля, дакладна невядома. Раней СМІ са спасылкай на расійскія спецслужбы паведамлялі, што Ерамеев быў індывідуальным прадпрымальнікам. Цяпер Сергея утрымліваюць у СІЗА ў расійскім Омску. Яму пагражае да 20 гадоў. Пасля затрымання Ерамеева да справы далучыліся і беларускія сілавікі. Яны зладзілі маштабны хапун на радзіме Ерамеева ў Полацку і схапілі каля 20 чалавек. Вядома пра выпадкі, калі затрыманне і ператрус прайшлі ў чалавека, які выпадкова кантактаваў з Ерамеевым у апошнія дні. Некалькі затрыманых выпусцілі, забраўшы тэлефоны. Лёс астатніх невядомы. Затрыманні і ператрусы праводзіў Камітэт дзяржаўнай бяспекі Беларусі. Шакуючая гісторыя адбылася ў Добружскім раёне. На канале РТР Беларусь паказалі рэпартаж, які красамоўна сведчыць пра тое, што ў Беларусі адбываецца з дзецьмі, якія засталіся без бацькоў. У 18-м годзе 10-гадовую дзяўчынку, якую ў рэпартажы называюць Юліяй, аддалі ў прыёмную сям'ю разам з 2 старэйшымі сёстрамі і малодшым братам. Прычым не чужым людзям. Прыёмнай маці стала хросная дзяцей, а другім апекуном сужыцель гэтай хроснай. Неўзабаве гэты сужыцель пачаў гвалтаваць дзяўчынку, часам па некалькі разоў на месяц. А пазней мужчына дазволіў гвалтаваць малую і свайму пляменніку, і сыну сваёй сужыцелькі. То бок дзяўчынку гвалтаваў сын яе хроснай, якая і стала прыёмнай мамай. Прычым абодва апекуны, і мужчына і жанчына, нярэдка выпівалі, а мужчына меў судзімасць за забойства, то бок па законе увогуле не мог быць апекуном. Але ж калі аддавалі дзяцей, яго біяграфіі проста ніхто не пацікавіўся. Прыёмныя дзеці вучыліся добра. Пра тое, што да іх прыйдзе праверка, ведалі загадзя. Сацработнікі самі званілі і папярэджвалі, што прыйдуць. Таму пытанняў да прыёмных бацькоў у чыноўнікаў і сацыяльных службаў не было. Няшчасная дзяўчынка неаднаразова прасіла забраць яе і аддаць у іншую сям'ю, але не казала, што стала прычынай. Тады з ёй і прыёмным бацькам гвалтаўнікоў папрацаваў псіхолог. Проста паслухайце, да чаго ён дапрацаваўся. Была проведена работа
педагогом психолога и с приемным родителем, и непосредственно с девочкой. И я даже скажу о том, что девочка, наверное, поменяла мнение, и она писала письменно, да, своему приемному родителю, просила извинения о том, что, вот так она поступила. Так прайшло 4 гады. Увесь гэты час дзіця гвалтавалі 3 мужчын. У выніку гісторыі заняліся толькі цяпер, калі дзяўчына не змагла больш цярпець гвалт і проста сышла з дому. Выглядае, што гвалтаўнікам пагражае крыміналка, але ці пакараюць кагосьці з чыноўнікаў ці сацыяльных работнікаў, пакуль невядома. Беларусь паедзе і адначасова не паедзе на алімпійскія гульні. Тут патлумачым. Улетку 24 года пройдзе Алімпіяда ў Парыжы. У пятніцу Міжнародны алімпійскі камітэт вырашыў, што спартсмены з Беларусі і Расіі змогуць выступіць, але толькі ў нейтральным статусе і не ўсе. Напрыклад, лёгкаатлетаў не дапусцяць увогуле, іншых жа дапусцяць без сцягоў і гімнаў сваіх краін, а таксама без афіцыйных дэлегацый. Тут нагадаем, што беларускі алімпійскі камітэт узначальвае старэйшы сын Лукашэнкі Віктар, якому падобна ў Парыж вельмі хочацца, бо беларускі алімпійскі камітэт назваў такія умовы дыскрымінацыйнымі і паабяцаў дамагацца справядлівасці. Само сабою, пра вайну і рэпрэсіі, якія і прывялі да такіх абмежаванняў, ані сын Лукашэнкі, ані іншыя спартыўныя чыноўнікі не сказалі ні слова. А на Мазыр-Солі дзіўная смерць рабочага. Як піша выданне «Флагшток», апошнім часам на прадпрыемстве жорсткая дысцыпліна. Напрыклад, рабочым забаранілі паліць на працы, у выніку яны хаваюцца ад начальства. Аднаго з рабочых злавілі, адвялі да дырэктара і прыгразілі яму звальненнем. У выніку мужчына перанерваваўся і памёр проста на працы ў канцы змены. Блогер Андрэй Павук дазваніўся да Владзіміра Дворніка, дырэктара Мазыр-Солі. Кіраўнік адказаў, што рабочы памёр ад сардэчнай недастатковасці і кінуў слухаўку. Штодня працягваюцца палітычныя затрыманні і суды. Сілавікі схапілі Мінчука і прымусілі прызнацца на відэа ва ўдзеле ў пратэстах 2020 года. Цяпер, падобна, яму пагражае крыміналка. А за лайк у садсетках аштрафавалі дыякана Гродзенскай баптысцкай царквы Дзяніса Камягіна. Дзяніс – бацька 4 дзяцей, выкладчык у Гродзенскім медуніверсітэце, дыякан царквы Святло Свету. Лайк абышоўся Камягіну ў 1110 рублёў. Трагікамедыя адбылася ў Салігорску. Жанчына прыйшла дадому і ўбачыла, што там спіць незнаёмы мужчына. Аказалася, што жанчына на ўсякі выпадак пакінула ў суседкі запасны ключ ад кватэры. Гэты ключ знайшоў былы муж суседкі, які зайшоў у чужую кватэру, выпіў там 3 бутэлькі лікёра і проста заснуў. Цяпер гора-рабаўніка будуць судзіць за крадзеж. Яму пагражае да 4 гадоў калоніі. Даруйце, але мы зноў пра Вольгу Бондараву. Гродзенская даносчыца настолькі ўжо прывыкла, што ўлады рэагуюць на яе кляўзы, што пачала пераходзіць усякія межы. Прычынай стаў мінскі тык-ток-парк. Гэта месца з кучай розных фоталакацый, дзе можна паздымаць ролікі для садсетак ці адсвяткаваць дзень народзінаў. Бондарава ж назвала гэта прытонам для вычварэнцаў, а ў рознакаляровым афармленні убачыла прапаганду ЛГБТ. Убачыўшы гэты тык-ток-парк, Бондарава заявіла, прабачце за такую цытату, што праклінае пі***цаў ва ўрадзе, якія, маўляў, дазваляюць вось такое ў цэнтры Мінска. Пакуль што афіцыйнай рэакцыі на істэрыку даносчыцы не было, але ж яе наезд на гродзенскага начальніка міліцыі у выніку скончыўся публічнымі прабачэннямі. Праўда, саюзніцу сярод чыноўнікаў Бондарава ўжо знайшла. У мінскім галоўным паштамце яна дакалупалася да навагодняга снегавіка. У руках снегавічка быў надпіс па-англійску «Санта спыніўся тут». Аказалася, што ў свеце Бондаравай Санта-Клаус гэта таксама сімвал ЛГБТ, але там пасля абурэнняў даносчыцы снегавіка адразу прыбралі. Прычым за гэта Бондарава рассыпалася ў падзяках Вользе Чамаданавай, былой міліцэйскай прэс-сакратарцы, якая цяпер стала галоўным ідэолагам Мінска. Так што, магчыма, калі гэтая парачка сапраўды аб'ядналася, то беларускую сталіцу чакае сапраўдная зачыстка. І на развітанне трошачкі пазітыву ад легендарнага Маляваныча. Давайте пачнем гэты тыдзень з любові. Недавно мы отзначали 75-годие нашей выдатной поэтки Евгении Янишиц. Послухайте ее верш. Ты покличь меня, позови. Там заблудимся у хмельных травах. Починается все с любви, а вот самое простое ява.
І тады душой не крыві, на дарозе жыцця шырокай пачынаецца ўсё з любві, першы поспех і першыя крокі, прыручаюцца салаўі, і змяняюцца краявіды, пачынаецца ўсё з любві, нават ненавісць і агіда. Ты пакліч мяне, пазаві, 100 дарог за маімі плячыма. Пачынаецца ўсё з любві, а іначай жыць немагчыма. Все будзе добра. Вось такие навіны панядзелка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.